Шахеды летаюць у беларускім небе, як у сябе дома. Лукашенко памілаваў грамадзяніна Нямецчыны. Лукашенко наехаў на вучоных. Полагаю, настало время спросить ученых за конкретный результат. У Беларусі тысячамі знікаюць работнікі. Ці пакараюць магілёўскіх дзяўчат? У Шуміліне будзе шумна. Гадавіна варшаўскага паўстання. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін па-беларуску і без цэнзуры. Пра некаторыя падзеі, што падаліся нам цікавымі ўжо зараз. Заставайцеся з намі. Расійскія беспілотнікі лётаюць у паветранай прасторы Беларусі, як у сябе дома. У апошнюю ліпеньскую ноч яшчэ 5 дронаў камікадзе заляцелі на беларускую тэрыторыю. Няўжо заблудзіліся, як казалі некаторыя расійскія вайскоўцы 2,5 гады таму. Але гэта не выпадкова. Расія лічыць Беларусь сваёй тэрыторыяй, асабліва пасля таго, як Лукашенко ў 2022 годзе дазволіў выкарыстанне тэрыторыі краіны для агрэсіі супраць Украіны. Чаму ж он не аддае загад збіваць гэтыя дроны? Ці хаця б не выключаны дыван расійскага посла? Лукашенко не вызывает посла России и не дает приказ сбивать эти дроны, потому что он не субъектен, он не контролирует воздушное пространство Беларуси, он не контролирует вооруженные силы Беларуси, он не может противопоставить себя действиям своего хозяина, который находится в Кремле. А што будзе, калі Украіна пачне збіваць гэтыя дроны над беларускай тэрыторыяй, на што яна мае поўнае права? Задае пытанне Павел Латушка. Цікава тое, што дроны разлёталіся пасля візіту Лукашэнкі да Пуціна на Валаам. Значыць, усё ж аб нечым яны не дамовіліся. І гэтыя беспілотнікі своеасаблівая чорная метка ад Пуціна. Лукашенко вырашыў паказаць сябе міласэрным кіраўніком. Ён вырашыў памілаваць Рыка Крыгера, грамадзяніна Нямецчыны, якога напярэдадні ў Беларусі прысудзілі да вышэйшай меры пакарання. Пры гэтым Лукашенко паскардзіўся на сваю цяжкую долю і зрабіў выгляд, што даведаўся пра гэта толькі пасля выроку суда. Пренеприятнейший вопрос в судьбе и жизни президента, получивший очень серьезное звучание. Кригер Рика, гражданин Германии, кажется, только в 1993 году родился, судом приговорен в Беларуси к исключительной мере наказания. У выніку грамадзянін Германіі атрымаў памілаванне з рук міласэрнага Лукашэнкі, пра што адразу ягонае ж тэлебачанне паказала на ўсю краіну. І не толькі. Вы помилованы. Der Präsident hat eine Entscheidung getroffen und diese Entscheidung war durch einige Nuancen und sie sind begnadigt. У гэтай справе шмат загадак. Белпол сцвярджае, што тэракт, за які асудзілі грамадзяніна Нямецчыны, зладзілі самі сілавікі. На сваёй інтэрнэт-старонцы Белпол падрабязна апісвае гэту справу, а таксама датычнасць да Рыкі Крыгера. Той у сілу асабістых абставінаў вырашыў змяніць сваё жыццё і адправіцца ваяваць ва Ўкраіну. На баку Ўкраіны, вядома. Ён стаў шукаць інфармацыю ў інтэрнэце і натрапіў там на супрацоўніка службы бяспекі Ўкраіны Мікалая. Толькі вось гэты Мікалай аказаўся супрацоўнікам не ўкраінскіх спецслужбаў, а лукашэнкаўскіх. Ён пераканаў Крыгера прыляцець у Беларусь для так званай праверкі, дзе яму даваліся некаторыя заданні: сфатаграфаваць расійскую вайсковую тэхніку, падкласці выбухоўку на станцыі Азярышча, што на беларуска-расійскай мяжы. Прычым белполаўцы сцвярджаюць, што ў заплечніку Крыгера быў муляж выбухоўкі. Сапраўдную ж падлажылі самі спецслужбы Лукашэнкі. Прычым падарваны быў не асноўны, а другасны чыгуначны пуць. Нават рух цягнікоў праз станцыю не трэба было спыняць. Узнікае пытанне: гэта была іх ініцыятыва, ці зроблена гэта было па сяброўскай просьбе Крамля? Спецслужбы Лукашэнкі маюць досвед у правядзенні так званых тэрактаў. Узгадаць тут можна выбух у мінскім метро ў красавіку 2011. Турэцкія медыа сцвярджаюць, што Крыгера ўжо абмянялі ў аэрапорце Анкары. Bu takas gerçekleşiyor. Canlı görüntüleri ekrana getiriyor. Мяркую, пасля гэта замежнікі ацэняць каштоўнасць бязвізу ад Лукашэнкі. Асабліва пасля нядаўняга затрымання 4 грамадзян Латвіі, якія прыехалі на свята ў Браслаў.
Яшчэ перад актам сваёй найвышэйшай міласэрнасці Лукашенко правёў нараду з вучонымі, якім вырашыў падкруціць хвасты. Маўляў, я для вас усё зрабіў, а дзе ж вашы распрацоўкі ды вынаходніцтвы? Полагаю, настало время спросить ученых за конкретный результат, с какими фундаментальными стратегическими разработками мы войдем в новые средние долгосрочную программу развития республики, готовы ли обеспечить свой технологический суверенитет в нынешних реалиях. Закасцянелі там у сваіх кабінетах ды лабараторыях, як спяваў некалі Владимир Высоцкі. Замучились вы с иксами, запутались в нулях. Дык можа іх і кіраіць Высоцкі, трэба на бульбу вывесці, стряхнуць, як любіць казаць Лукашенко. А можа ім план давесці па розных распрацоўках ды вынаходніцтвах, як міліцыянтам даводзяць па пратаколах. У месяц столькі пратаколаў па гэтаму артыкулу, столькі па іншаму. Вось і вучоным так. Дацэнтам у месяц адно вынаходніцтва і 2 рацпрапановы. Прафесарам 2 вынаходніцтвы і 3 рацпрапановы. А не выканаюць, пазбавіць прэміі, а самых злосных парушальнікаў на сельгасработы. Так і падымецца з каленяў навука. І не толькі навука падымецца, уся народная гаспадарка. А то за год з эканомікі краіны знікла амаль 35 000 чалавек. Гэта ж насельніцтва такого гораду, як Калінкавічы. Прычым скарачэнне адбылося ва ўсіх рэгіёнах, акрамя сталічнага Мінску. Пасля 2020 года Лукашенко любіў гаварыць, што незамянімых людзей у краіне няма. Вядомасць сябе ён тут на ўвазе не меў. А якраз і трэба было. Бо калі б тады замянілі аднаго, то не пуставала б зараз столькі працоўных месцаў. А на вуліцах Магілёва можна пабачыць такіх вось ахоўнікаў парадку. Але гэта так толькі здаецца здалёк. Бо калі прыгледзецца бліжэй, то на матацыклах можна пабачыць прыгожых дзяўчат. І слова «мілфіцыя» – гэта не абдрукоўка, а злучэнне слоў «мілфа» і «міліцыя». Гараджане па-рознаму ставяцца да лэдзі на байках. Нехта імі захапляецца, а некаторыя вось іх асуджаюць. Адна з дзяўчат, Анастасія, так выказалася пра сваё захапленне. Так, я езджу на абцасах, і мне зручна. Не прынаю ў горадзе экіпіроўку, так мне таксама зручна. Зразумейце, это мой выбор, і не трэба мне навязваць сваё меркаванне. У мяне ёсць выбор. Мы жывём у свабоднай краіне. А вось з апошнім выказваннем дзяўчыны можна не пагадзіцца. Міліцыя жартаў не разумее, могуць і пакараць за здзек над формай лукашэнкаўскіх ахоўнікаў парадку. І за прыкладамі далёка хадзіць не трэба. Нядаўна ў Слуцку байцы гідрабольнага клуба вырашылі павіншаваць сваё сябра з 15-годдзем. Яны імітавалі сапраўднае затрыманне. На хлопца надзелі кайданкі, далі каманду мордай в пол, пасля чаго прынеслі торт і папрасілі задзьмуць свечкі. Что в пакете? Давай, 27, да что? Так 20 что ли какое? 26, 07. Морды в пол. Морды в пол. Ролік набраў папулярнасць у сеціве, а неўзабаве да жартаўнікоў прыйшлі сапраўдныя сілавікі, якія тых жартаўнікоў затрымалі. Толькі ўжо не жартам, а ўсур'ёз. І выклалі сваё відэа, у якім пра гэта пахваліліся. Празмерна актыўныя вынаходнікі за сваю забаву ўжо атрымалі пратаколы за дробнае хуліганства. Цяпер у іх будзе час падумаць пра свае паводзіны ў ізалятары, напісалі лукашэнкаўскія дубаломы. Атрымалася, як у назве даўняй савецкай перадачы, і жартам, і ўсур'ёз. Толькі вось зараз жартаўнікам не да жартаў. Не да жартаў будзе і жыхарам Бешанковіцкага і Шумілінскага раёнаў Вічебскай вобласці. А ўсё таму, што там з 31 ліпеня па 9 жніўня пройдуць мабілізацыйныя вучэнні. Дарэчы, яны ўжо пачаліся. Пра гэта жыхароў раёна папярэдзіла мясцовая ўлада. Маўляў, не бойцеся, у бліжэйшыя 10 дзён могуць гучаць выбухі светлашумавых гранат. А маладым людзям не трэба баяцца смс-ак з ваенкаматаў. Вучэнні будуць максімальна прыбліжаныя да баявых дзеянняў, гаворыцца ў паведамленні. Відаць, у аўтара паведамлення Алены Карпушэнкі аж рукі трэсліся ад страху, калі яна гэта пісала. Таму і забылася паставіць прабелы між словамі. Такім чынам, у Бешанковічах будуць бясіцца, а ў Шуміліне будзе шумна.
І напрыканцы яшчэ пра адну падзею, якая адзначаецца 1 жніўня ў Польшчы. Сёлета споўнілася 80 гадоў ад пачатку варшаўскага паўстання. Гэта было ўзброенае змаганне супраць нямецкіх акупантаў у польскай сталіцы ў рамках аперацыі «Бура». Паўстанцы імкнуліся вызваліць польскую сталіцу да прыходу сюды савецкіх войскаў. Усяго ў паўстанні ўзяло ўдзел каля 50 000 чалавек. Яно доўжылася больш за 2 месяцы, хаця першапачаткова планавалася, што яно працягнецца некалькі дзён, да падыходу Чырвонай арміі. Але пасля таго, як прадстаўнік польскага ўраду ў выгнанні не пагадзіўся на ўмовы Сталіна, наступленне савецкіх войск было спыненае. Больш за тое, Сталін не дазволіў пасадку брытанскіх і амерыканскіх самалётаў на савецкіх аэрадромах, якія хацелі дапамагчы паўстанцам зброяй і боепрыпасамі, што зрабіла эту дапамогу амаль немагчымай. Праз 63 дні змагання паўстанцы былі вымушаныя да капітуляцыі. І хоць паўстанне не дасягнула ні ваенных, ні палітычных мэтаў, але яно стала для палякаў сімвалам мужнасці і рашучасці ў барацьбе за незалежнасць. І гэта ў нечым радніць яго з барацьбой беларускага народу за свае правы ў жніўні 2020 года. На этом мы з вами развітваемся. Да сустрэчы на наступным тыдні. Дзякую вам за ўсе каментары, і добрыя, і не вельмі. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі ці не падабайкі, пішыце каментары, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!